Ці даўно вы спявалі ад душы ды пускаліся ў скокі? Мы прапануем гэта зрабіць сёння у добрай кампаніі удзельнікаў ансамбля «Слуцкія паясы». Дзіўныя песні, гарэзлівыя танцы ды цікавыя суразмоўцы. Ніколі не думаў, што і на мою песню падымуцца слухачы і будуць апладываць. Гэта мне надоўга запомніцца. Добры настрой гарантаваны. А для тых, хто яшчэ любіць паслухаць штось цікавае і гістарычна каштоўнае, наша традыцыйная рубрыка «Скарбонка гісторыі». Чуеце, якое цудоўнае гучанне гэтага інструмента. Называецца ён у нас акарына. Усё гэта сёння у фальклорным шоу «Спявае Беларусь». Вітаем вас, дарагі нашы тэлегледачы! Вітаем усіх аматараў беларускай народнай песні. Я рада, што сёння мы зноў разам з вамі, а гэта значыць, што ў бліжэйшую гадзіну мы будзем спяваць нашы беларускія песні, сучасныя і старадаўнія. Клічце сваіх родных, сядайце ямчэй. Мяне завуць Сергей Выскварка. Я Ларыса Мятлеўская, і сёння мы ў вёсцы Лучнікі, што ў Слуцкім раёне Мінскай вобласці. Сустракайце народны ансамбль песні і танца «Слуцкія паясы». Ад зямлі, дзе як музыка льецца, нашых рэк і азёр перазвон, пасылаем ад шчырага сэрца нізка наш беларускі паклон. Паважаныя госці, калі ласка, уручаю вам каравай з зярна новага уражаю. Дзякуй, такі прыгожы каравай. Такой цудоўнай песняй вы нас сустрэлі. Паясы, што продкі ткалі, нас з'ядналі назаўжды. Выпадае, што гэтыя словы і вашыя паясы злучылі і з'ядналі не толькі нас з вамі, але і далі назву вашаму прыгожаму калектыву. Скажыце, адкуль з'явілася гэта назва? Чаму менавіта так вы называецеся? Першапачаткова калектыў гэты называўся «Случчына». Але калі нам присвоілі званне народныя, мы памянялі, таму што слуцкія паясы ведаюць ва ўсім міры. І мы взяли такую адказнасць, взяць такую назву, і ён з'яўляецца слуцкія паяса, наш калектыў з'яўляецца брэндам Случчыны. Дзякуй, вельмі прыгожая назва і такая слушная, правда? Гэта брэнд усёй Беларусі, і, можа быць, ёсць у вас такая песня, каб, можа б, яна стала брэндам нашай перадачы?
Ёсць у нас такая песня «Свято у нас». І зараз ми її заспіваємо. Дякую, такая пригожая песня. Я думаю, что сапраўднае свята будзе і ў наших гледачоў зараз. Вот адкажыце, а што вы ставілі сабе на мэце, калі стваралі калектыў? Для чаго яго збіралі? Калектыў «Народны ансамбль «Слуцкія паясы» створан у 1990 годзе. Тады я працаваў на пасадзе дырэктара раённага дому культуры. І вось у мяне была мара стварыць такі калектыў, які б адрозніваўся ад калектыву, якія ёсць у раёне. З'явіўся такі хлопец з Гомельшчыны, фамілія яго Бугунов Владимир Леонидович. Я як хармайстар быў, ён узначаліў танцавальную групу, а аркестровую групу групай кіраваў дырэктар мясцовай школы музычнай Чарапко Іван Афанасьевич. Хуценька калектыў гэты стаў выступаць і на пляцоўках раёна, і в обласці, і нават у рэспубліцы. Сапраўды, мы бачым, што ў вас вельмі вялікі калектыў. Ён складаецца і са спевакоў, і танцораў, і музыкантаў. А якімі былі самыя першыя людзі, якія прыйшлі да вас? Якія яны былі? Талентам уражалі. Калі талантлівы чалавек, чаму ж не ўзяць у калектыў? Карацей, талентам. І адносінамі да калектыва. Досыць покуль размаўляць. Можа, мы яшчэ што-небудзь заспяваем? Заспеваем.
Народны ансамбль песні і танца «Слуцкія паясы» быў створаны ў 1990 годзе. Праз 3 гады ансамблю было прысвоена ганаровае званне «Народны», і ўжо амаль 30 гадоў ансамбль «Слуцкія паясы» пад кіраўніцтвам Васілія Яфімавіча Шусцікава радуе случан сваёй творчасцю. У рэпертуары народныя, аўтарскія песні і мелодыі, танцавальныя нумары. Гучаць таксама творы, аўтарам якіх з'яўляецца сам кіраўнік ансамбля. Лучнікоўскі калектыў з задавальненнем прымалі і прымаюць на раённых, абласных, рэспубліканскіх святах. Артысты з поспехам выступалі і ў далёкім замежжы. Лучнікі – аграгарадок у Слуцкім раёне Мінскай вобласці з вельмі багатай і цікавай гісторыяй. Не так даўно тут адзначылі 450-годдзе вёскі. Вёска Лучнікі, яна называецца таму, што калісьці ў старыну лучнікі ахранялі Слуцк. Таму адсюда назва Лучнікі. З усхваляванасцю і гонарам распавядаюць тут гісторыі пра тых самых воінаў-выбранцаў, нашчадкамі якіх з'яўляюцца многія мясцовыя жыхары. Менавіта у нас яны жылі тут таксама. Ну, гэта тыя самыя выбранцы, да. служылыя людзі, которые ахоўвалі Слуцк. Ахоўвалі напэўна, так? Случайно. А от цікаво, як називають? От, наприклад, Слуцк, случанка, случанин. А от у вас як лучнічанин? Гэта вопрос на засыпку. Ну як кажа? Ти адкуль? З Лучнікоў. А хто ти? Лучніковец. О! Але і сёння лучнікоўцам таксама ёсць чым ганарыцца. Прыгожа, прыбрана ўсё. Чысціня такая вот. І самае прыемнае, што і сёння гучыць у вёсцы песня. Гэта ж душа, як Янка Ну Купала вот душа, пісала. як гэтыя шырокія вуліцы Да. гэтай Песня вёскі. сэрца Дарвіна, чыіх трэнер, Янка Купала ну так. пісала. Скажите, вот где вы вучыліся такой манеры вот выканання так песень, як вы выконваеце? Брат быў першы гарманіст на вёсцы. І от калі ён пашоў служыць, так я ціхенька знайшоў гармошку, яку схаваў я, не хацеў, каб я граў. А раней былі такія талеркі, такія радзівы. І от я вуха туды і слухаў музыку, і так вучыўся сам на гармонікі граць. У першым класе я ўжо іграў на гармонікі і спявалі пад гармоніку песні. Раней у вёсцы дэфіцыт быў на гарманістаў, на музыкантаў, таму я карыстаўся поспехам у вёсцы. Вось, бачыце як. Ну, затым скончыў 7 класаў адукацыі атрымаў я ў этой вёсцы. І курсы калхозных баяністаў такія былі. Пры Магілёўскім вучылішчы імені Корсакова. Прыхадзілася ездзіць за 37 кіламетраў. Затым паступіў у Гомельскае музычна-педагагічнае вучылішча, скончыў. Ну, а ўжо калі ўжо быў жанаты, сямейны чалавек, скончыў інстытут культуры ў гораде Мінска. Ну, Вот а так все-таки вчыўся. тая першая адукацыя пад вялікай радыё самая лепшая, напэўна. Самае лепшае. Янадавы шлях быў для мяне ў музыку. Вельмі цікава. Ну і пісаць музыку пачаў я где-то з 15 год. Вот. І уже в гэтым годзе спаўняецца 60-годдзе творчай дзейнасці маёй. Якая песня больш карыстаецца у слухачоў попытам? От падабаецца яна. Вось барада ёсць у нас песня, шутачная барада, якая спявае салістка наша ансамбля Тацьяна Касцюкевіч. Цудоўна. А якую цяпер мы пачуем? Цяпер пачуем песню «Ляцелі дзве птушкі».
Ефимович, скажите, калі ласка, кажуть, що ви вельми патрабавальний чоловік до себе і до колектива. От кришечку розкажіть об гэтым. Який ви керівник? І хто вам це сказав? Я потребувальний. Зрозуміло, а як без потребувальності? Ведаеце, калі гэтыя вот дзяўчата і хлопцы соберуцца на рэпетыцыю, вельмі складана з імі. Часу не хапае, они гэтыя птушкі соберуцца і шчабечуць. Ну, у вас такая творчая атмосфера в коллективе, правда? Добрая творчая. А можно какую-нибудь такую песню, как мы вот отчули творчую атмосферу вашего коллектива? А мой любий не прийшов сьогодні на споткання, бо вчора мені сказав, що мой Бог не гляне. Ой, лиха беда, откуда ты свалилася, моя девка молода, с любом посварилася. Засмучена я хожу, снятся мне дорожки, як на крылах я лечу до своего сярошки. Ой, лиха беда, откуда ты свалилася, моя девка молода, с любом посварилася. До березок я прийшла, уся вже вздыхаю. Любил ты моя вина, что тебе кохаю. Ой, лиха беда, откуда ты свалилася, моя девка молода, с любом посварилася. І прийшов жаданий час, зрозумівся Рошка, може зараз цілу раз Таня є дорожка. Ой, лиха беда, откуда ти звалилася, моя дівка молода, з любом посварилася. Ой, лиха беда, щоб ти провалилася, а я дівка молода, з любом помирилася. Вось вы шмат ездзіце, канцэрты даеце, гастралюеце, а ці бываюць у вас якія-небудзь дзіўныя альбо смешныя здарэнні падчас вашых выступленняў? А ведаеце, далёка ехаць і не трэба. Была Масленица, вот на гэтым крыце мы выступали. І гэта было весной, і стаяў вот тут удзельнік, Салавянчык, дзе он тут стаіць. А, вот там, ось он О, стаіць. ну-ка, ну-ка. І ком снегу упаў на яго, і ён, як ні ў чым не бывала, працягваў пець. Карасей, Ось праз якія ў мяне некаторы хлопцы. час у яго ўтварыліся сасулькі замест вусоў, і ён спяваў. І спяваў. Сапраўдны Спяваў артыст. бараду. Змарнела я за чаю, я вам шчыра раскажу, чаму хлопца не кахаю, чаму нават не люблю. Яснавокі слаўны малы і падцягнуты заўжды, і яго б я пакахала, каб ён быў без барады. Ой, бяда, бяда, бяда,
уже пачулі, што у вас шмат аўтарскіх песень, і я так здагадваюся, што гэта песні, якія вы і напісалі, правда ж? Зразумела. Вот. А можа ёсць такая, каб вы не толькі напісалі, калектыў увесь выконаў, а каб яшчэ вы самі і выканалі яе? Ну, асабіста, зразумеецца, зараз я і выконую. Я цябе адну кахаю. Ларыса, эта песня для вас будзе. Спявайце. Опа! Землёй золотиста, вчера пускается, хлопцы вени девок любят, да и задыхаются. Ой, сад и виноград, зеленая вишня, что любая моя, да мне не вышла, что любая моя, да мне не вышла. Опа! О! О! Я одну какая, клеточку веснянку, чуешь, я гармоника граю, выйди на светанку. Ой, сад и виноград, данная вишня, что любая моя, да мне не вышла, что любая моя, да мне не вышла. Опа! О! Дочакався той часів, веселюся зранку, чорна ветка вірамон, крив свою смуглянку, пахло спіла й муравон, квітка й дуніця, світи щастя нам з тобою, зоркою зорниця, світи щастя нам з тобою, зоркою зорниця. Опа! Скажыце, калі ласка, вашы ўдзельнікі якіх прафесій, чым яны ў жыцці займаюцца? Розных профессий. Ну, пошли откуда. Вот рядом стоит со мной директор музычной школы искусств дитячей. Далее. Это наставница, выкладчик по аккордеону. Ну, Рахманов, Вячеслав, ветеран наш. Граю у духовном оркестре. Ну, акрамя таких професійних музичних професій, ці ёсць у вас звичайні робочі професії? Ну, зразумеется, есть вот, я вам кажу, Марина Дробиш у нас працює у Палаці культури, верні, Лучниковський центр культури, прибиральщицей. І вона займається, кроме песен, ще і своїми справами. Ось Чим так, займається Марина поза працовний час? Расскажу, с удовольствием расскажу о своем хобби. Делаю кукол. Начинала с авторской текстильной куклы. Так получилось, Бог так дал, что я многодетная мама. И в семье моей, в основном девочки, у меня 6 детей, 5 дочерей. Детки еще невеликие, маленькие. И первую свою куклу я сшила 2 года назад в подарок дочери, младшей, на день рождения. И с этого началось. Захлестнуло. Куклы яркие. В этом году, участвуя в мероприятии «Властелин села», оно называлось, со своими работами, подходит итальянская пара. И понравилась одна из моих кукол, и купила итальянка вот эту куклу мою. Можна сказати, що ви відкрили у собі талент. Это все откуда-то из рук идет само, через Яно не себя. придумляется, оно Не, просто не, нараджает, оно- с раницы устала и все, новая кукла уже есть. Тряпочку, бывает, видишь какую-нибудь лоскуток, все, пока не сделаешь куклу, пока не вставишь куда. Я вот думаю, нас тепер усі жаляться, часу нема, нічого не поспівають. Ви уявляєте собі, чоловік працює, 6 дітей, онуки, у ансамбль ходить і ще й ляльки шиє. Часу нема. А ці є у вас яка пісня, ну, хоч про одну професію, от яку-нибудь таку, самую вязковую, може бути. Ну, про лісника. Откуда ви ведаєте, есть? Ну, співайте, коли ласка. Продав лясник зеленый.
Беларускія народныя інструменты настолькі цікавыя, разнастайныя і арыгінальныя, што мы вырашылі расказаць пра іх у асобнай рубрыцы. Слово чалавеку, які ведае о беларускіх народных інструментах усё, а можа і крышачку болей. Слово Александру Крамко. Дзень добры, паважаныя сябры. Чуеце, якое цудоўнае гучанне гэтага інструмента. Называецца ён у нас акарына. Ці называлі яе карына. Быў сканструіраваны Джузеппе Донаці, італьянцам, у 1860 годзе. Акарына, гусяня. Чаму гусяня? Вы ж гляньце, яно падобна на галаву гуся. У канцы 19-го, пачатку 20-го годзе гэты інструмент набыў вялікую папулярнасць у розных краінах. Потым ён бліжэй к нам трапіў у Літву, у Польшчу. А ўжо потым ён з'явіўся і ў нас. Ён вырабляўся розных памераў. А вы запытаецеся, а з чаго ж гэта ён вырабляўся? Адкажу, з гліны. Гэта складаны працэс. Кожны інструмент цяжка зрабіць, але гэта асабліва. Это з куска гліны, каб зрабіць такое цудоўнае касмічнае гучанне. Это ж выляпіць яе адразу. Потым прыстасаванне гэту прыладу свістковую трэба асабліва зрабіць, каб гук, паветра рассякалася аб гэту вот кромачку. Высушыць яе трэба, адтуліны зрабіць. А потом у печы яшчэ абжыгаць яе трэба. А обжыг прайшоў, а гліна села ці, наоборот, разбухла. Ніхто ж не ведае, дзе якую гліну. Трэба у кожнай мясцовасці знаходзіць яе і ўжо потом ведаць яе асаблівасці. Акарын маюць розныя разнавіднасці. Вось бачыце, гэта такая вельмі высокая. Это на октаву вышэй, чым сапрановая гучыць. Вось это піколка можна назваць акарина. Вось это сапрановая. Есть ніжэй на цэлую кварту. Тоже она может быть парты и першай, и другой. И люди и на собственной поставе освоивают гэты инструмент. И он такой популярностью карыстаецца, дзякуючы гэтаму мілагучнаму, такому касмічнаму гучанню. Кожная музычная культура свету мае сваё непаўторнае гучанне. Унікальнасць вось беларускай культуры у такіх музычных інструментах, як дуда, жалейка, скрыпка, цымбалы. А скажыце, калі ласка, вось на ваш погляд, які музычны інструмент найбольш вот яркі беларускі? Для мяне, напрыклад, самы беларускі гэта цымбалы. А для вас вот самые беларускія А для меня баян самый лепший инструмент. И гармошка. И гармошка. Ну так, А, сапраўды. як у бацькі шмат дзяцей, які ж самы любімы? Кожны свой, правда? Гармония. Потому что с детства мне дороги. А от скажыце, якія інструменты тут вы б хацелі, каб вот з'явіліся у вашым калектыве? Якія яшчэ новыя з'явіліся? Ну, флейта хотелось бы, как было. Што мы пачуем, што мы паслухаем у Ты моя вашым каханая. выкананні?
сердцу данная. Приходи, кахана, до своего романа, без тебя сумую, часину другую. Приходи, кахана, до своего романа, без тебя сумую, часину другую. Рада б люби я прийти, лепей тебе не зносить. Мати не пускає до тебе романе, бо сама забилась, як з батьком любилась. Мати не пускає до тебе романе, бо сама забилась, як з батьком любилась. Чакай, калимати, ляжат подшивать. Тихо открыть двери, дико б не скрипели, знакомой стяжинкой поспеши, девчонка. Летняя ночка, мати спить у звоночка. Звоночек зазвонить, мати не дозволить, пасти на спотканье до самого рання. Звоночек зазвонить, мати не дозволить, пасти на спотканье до самого рання. Все равно мы будем, ведайте вы, любите страдать, на берегах мати, вот нас будем мучить, а нам не разлучить. Любите страдать, на берегах мати, вот нас будем мучить, а нам не разлучить. Беларускія народныя інструменты гэта частка нашай свядомасці. Вось скажыце, вы ездзіце на гастролі далёка за межы нашай рэспублікі. Скажыце, вось замежная публіка, як яны ўспрымаюць нашы музычныя інструменты, і які ім найбольш падабаецца? Калі мы былі у Турцыі на міжсветным фестывалі фальклора, то там, зразумела, мы карысталіся вялікім поспехам. Камісія, якая ацэньвала нашу выступленне, ноччу будзілі нас, і мы гралі нашу музыку беларускую. Калі мы ездзілі з благачынным канцэртам у Германію, горад Нойкін-Флюн, там публіка асабліва, они вельмі любяць фальклор. Вот. И когда мы выступали, они стоячи аплодировали нам. И видите, как заходилась душа за гонор за нашу спадщину, за матчину песню, за нашу синеокую Беларусь была. Наворачивали слезы на очах. Я николи не думал, что и на мою песню подымутся слухачи и будут аплодировать. Это мне надолго запомнится, и я завсёды буду помнить об этом. Напевно, настав час і наших глядачів потішить нічим таким, каб запомнилося, каб телеглядач разом з вами і з нами заспівав. Так. Музыки вы мои, заиграйте вы мне, вот
калі ласка, ці часто вам даводиться приймати уділ у республіканських і міжнародних конкурсах? Мы принимаем и в районных, и областных глядах, конкурсах. И нагороды есть и районные, и областные. Но и наибольш нам ценится нами это первая поездка в Турцию. Вот диплом был у нас и каштовный подарунок. А скажіть, от гэтых таких узнагород, великих і малих, їх у ансамблі, напевно, вже шмат? Шмат, разумеется. За столько год, 30 год на будущий год отзначать будем. Скажіть, калі ласка, що зараз ми почуємо? Белорусскую народную песню «Ой, пойду я на ту гору». Скажіть, а от сучасному слухачу, яка музика подобається? Слухачи ж різні бувають. Одному подобається медленно, другому хутко. А у вас слухач хто? Старейшие люди, молодые, ті діти? Разностойные.
Якія? Разнастойные слухачи. Зараз заспіваємо вам пісню «Дожинки», яка присвячається нашим хліборобам. Сьогодні ми дожинки разом відзначаєм, пісні, танці, парки, ми усіх вітаєм. Світлі неба хмарки, сонечко сіяє, на червоний з парку гостей запрошаєм. Світлі неба хмарки, сонечко сіяє, на червоний з парку гостей запрошаєм. Людей працовитих сьогодні прославляєм, успіху здоров'я ми усіх жадаєм. Світлі неба хмарки, сонечко сіяє, на червоний з парку гостей запрошаєм. Світлі неба хмарки, сонечко сіяє, на червоний з парку гостей запрошаєм. В золотих фарбах село красовало, що снилось у марах і нам святкувало. Світлі неба хмарки, сонечко сіяє, на червоний з парку гостей запрошаєм. Світлі неба хмарки, сонечко сіяє, на червоний з парку гостей запрошаєм. Ми дожинки разом відзначаєм, пісні, танцем, парки, ми усіх вітаєм. Світлі неба хмарки, сонечко сіяє, на червоний з парку гостей запрошаєм. Світлі неба хмарки, сонечко сіяє, на червоний з парку гостей запрошаєм. Дякую вам великі за гутарку, за ваші щирі пісні, за таку пригажосць, що ви нам подарували. Ми будемо довго пам'ятати ось гэтую зустрічу з вами. Жадаем вам, перш за все, доброго здоров'я, тому що без здоров'я не буває поспіху. Жадаем вам кохання, щирого такого усплеску емоційного підчас виступленняў, каб ваші жаданні усе супадали з вашими магчимостями і всі ваші плани здійснилися обов'язково. Хочу від всього колективу подякувати за те, що ви заважили нас. Ну а ми, і колектив, і я будемо робити все, щоб були і дальніші поспіхи у нас. Колективу я пожадаю, щоб було все у хаті і добре, щоб дітки ситі, лыжки помиті, щоб їлось, хотілося, моглось і ще хотілося. Так хочеться ще одну пісню, щоб на розвітання прогучала. Господи, мало веселье, молодых цыган грузина знов. Одноявные пошаки трели, разлетела
А на гэтым на сёння ўсё. Фальклорнае шоу «Спявае Беларусь» развітваецца з вами. Але зусім хутка мы сустрэнемся зноў. Мы абавязкова працягнем знаёміць вас з новымі фальклорнымі калектывамі і будзем спяваць нашы народныя песні зноў. Спявайце разам з намі кожны тыдзень. Усяго вам добрага, да пабачэння!